Вулиця Леніна, 22, адрес праписки нового центра. Ён ствараўся для ўсіх, каму патрэбна асаблівая увага і дапамога. Сем'ям, у якіх ёсць цяжка хворы, інвалідам ці адзінока пражываючым людзям. У цэнтры магчыма атрымаць кансультацыю і бескаштоўна арендаваць інвалідныя коляски, ходунки, мылицы и іншыя сродки реабилитации. Мы научим их, как пользоваться такими средствами. Кроме того, у нас будут проходить занятия для групп волонтеров и для родственников таких больных. Мы будем обучать волонтеров и родственников, как ухаживать за тяжело больными и как пользоваться средствами ухода и средствами реабилитации. У занятках будуць выкарыстоўвацца метады кинестетикс. Распрацоўка дазваляе аказваць хворым больш зручную дапамогу, палегчыць і паскорыць рэабілітацыю. У Брэскай вобласці пражываюць звыш 20 тысяч адзінокіх састарэлых і больш 46 тысяч інвалідаў першай і другой групы. Запатрабаванасць у такіх цэнтрах відавочна. У перспектыве стварэння інклюзіўнай рэспубліканскай сістэмы па інтэграванай дапамозе пожилым і інвалідам. И у нас есть задумка вместе с Министерством труда и социальной защиты реализовать вот этот компонент в контексте проекта интегрированной помощи. Вместе с Еврокомиссией у нас планируется еще пока в стадии разработки, боюсь сглазить, но я надеюсь, что он состоится, что мы реализуем этот проект. Он будет проходить в каждом регионе, будут выбраны по 3 пилотных района. Патэлефанаваць у кансультацыйны цэнтр можна па нумару ў Брэсце 59 0032. Цэнтр будзе працаваць у буднія дні з 9 до 17 гадзін. Але калі будзе іншая запатрабаванасць, графік плануюць рабіць мабільным. Дапамагаць іншым асноўныя мэты Чырвонага крыжа. Падлічана, што ў Брэскае абласное таварыства толькі ў мінулым годзе звярнуліся звыш 20 тысяч чалавек па дапамогу медыцынскую, гуманітарную, кансультацыйную. Мы хотели бы развивать и дальше свою службу, медико-социальную службу допомога. Вот. Брестская область сталкивается с такими моментами, как недостаток медицинских сестер. И порой мы имеем даже госсоцзаказ. Волонтерство, как всегда, у нас в приоритете. Хотела бы, чтобы в каждом регионе были волонтерские группы лиц уже более старшего возраста, лиц золотого возраста. На пасяджэнні былі падведзены вынікі работы арганізацыі за мінулы год і адкрэслены сёлетнія стратэгіі. Дарэчы, ужо ў наступным годзе Беларускае таварыства Чырвонага крыжа азначыць свой векавы юбілей. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».